Кніга Псальмаў, Псальм 103. Давідаў. Дабраславі, душа мая, Госпада, і ўсё, што ёсць ува мне, імя святое Яго. Дабраславі, душа мая, Госпада, ды не забывай пра ўсе даброцці Яго. Ён адпускае ўсе твае правіннасці. Ён лечыць усе кволасці твае. Ён адкупае душу тваю ад загубы. Ён вянчае цябе міласэрнасцю і літасцю. Ён напаўняе дабротамі пры жыцці цябе. Аднаўляецца, як у арла, маладосць твая. Госпад, што чыніць справядлівасць і суд для ўсіх, хто церпіць крыўду. Ён даў Майсею спазнаць шляхі свае, сынам Ізраэля справы свае. Літасцівы і спагадны Госпад, доўгацярплівы і вельмі міласэрны. Не бясконца ён сварыцца ды не вечна будзе гневацца. Не адгаджае нам паводле грахоў нашых і не помсціць нам за правіннасці нашыя. Бо наколькі ўзвышаецца неба над зямлёю, настолькі перавышае міласэрнасць яго страх яго. Як далёкі ўсход ад захаду, так аддаляе ён ад нас грахі нашы. Як бацька літуецца над сынамі, так Госпад злітаваўся над тымі, што шануюць яго. Бо ён спазнаў стварэнне наша, успомніў, што мы пыл. Быццам трава дні людскія. Чалавек цвіце, як краска палявая. Ледзь павее на яе ветер, і ўжо няма яе, і месца яе невядомае. А міласэрнасць жа Госпадава спрадвеку павек над тымі, што шануюць яго, а справядлівасць яго для сыноў сынавых. Для тых, якія трымаюцца запавету яго і памятаюць прыказанні яго, каб спаўняць іх. Госпад у небе падрыхтаваў пасад свой, і валадарыць ён над усім светам. Дабраслаўляйце Госпада, усе анёлы яго, моцныя магуццем, робячы па слове яго на паслухмянасць голасу мовы яго. Дабраслаўляйце Госпада, усе магуцці яго, слугі яго, якія выконваеце волю яго. Дабраслаўляйце Госпада, усе справы яго, і ў кожным месцы яго валадарання дабраславі, душа мая, Госпада.